Паважаныя, хто запісваў імшу святую за козел Францішка, прашу падысці ў закрыстую. Во ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. І пайшлі пастухи, спяшаючися, і знайшлі Марію і Юзафа, і немаўля, якое ляжала ў яслях. Гэтымі словамі антыфона Новый год распачынаем святую імшу у нядзелю свята святой сям'і Езуса, Марыі і Юзафа. Асаблівы дзень, калі молімся аб святасць для нашых сем'яў, каб Богам былі моцныя, каб узрасталі у ласцы нашай сем'і. Падчас гэтай святой імшы малюся за сем'і нашай парафіі. Тыя, можа, разбітыя, якім не хапае Божага благаслаўлення, Божай ласкі, каб паядналіся, каб нашыя сем'і, сем'і нашай парафіі ўзрасталі у Божай ласцы, каб Богам былі моцныя. Малюся таксама за дзяцей, каб яны, па прыкладу сваіх бацькоў, у дальнейшым жыцці таксама будавалі свае сем'і на падмурку Божым. Адным словам, каб нашыя сем'і былі Богам моцныя, каб мы жылі з Богам і ўзрасталі ў Божай ласцы. На пачатку перапросім Бога за нашу грэшнасць і недасканаласць, каб годна маглі скласці на свяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Пану Марыю, усіх анёлаў і святых, вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага.
Gloria, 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 in excelsis Deo, Gloria, Gloria. Хвала на вершинях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе за великой хвалы Твоей, Пане Боже, владару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне единородный, Иису Христе, Иису Христе, Gloria, in excelsis Deo, Gloria, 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 in excelsis Deo, Gloria, Gloria. Panie Boże, Baranku Boży, Synie Ojca, jaki bierzesz na sobie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Jaki bierzesz na sobie grzechy światu, przyjmij molenie nasze. Jaki siedzisz praworucz Ojca, zmiłuj się nad nami. Bo только Ty święty, только Ty nasz Pan, только Ty najwyższy Jezu Chryste, z Duchem Świętym uchwalę Boga Ojca. Amen. Gloria, in excelsis Deo, Gloria, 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 in excelsis Deo, Gloria, Gloria. Молимся. Боже, Ти дав нам святою сім'ю як приклад. Учені просим, как мы, злученные взаимной любовью, наследовали яцноты у наших семьях и праз гэта досягнули вечной радости у Твоим небесным доме. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живи и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги мудрості Сираха. Пан узвисив айца перед дітьми, і маті дав уладу над синами. Хто шанує айца, той чинить умилостивлення за грехи, а хто шанує маті свою, той битцем скарби збирає. Хто шанує айца, той буде тішитися дітьми, і у день молитви своєї буде почути. Хто шанує айца, буде довго жити, а хто послухмяний Пану, той буде потехой для маті своєї. Дитя, падтрымлівай айца свайго ў старасці і не засмучай яго ў жыцці ягоным. Калі нават пакіне яго розум, будь паблажлівым, не пагарджай ім, будучы ў паўнаце сваёй сілы. Бо міласэрнасць да айца не будзе забыта, будзе выкупленне за грахі твае. Гэта Слова Божае. Щасливий кожний,
боїться Пана. Щасливий кожний, хто боїться Пана. Щасливий кожний, хто боїться Пана, хто ходить ягоними шляхами. Плен праці рук своїх будеш споживать, будеш щасливий, добре тобі буде. Щасливий кожний, хто боїться Пана. Жонка твоя, як уродлива виноградная лоза, у стенках дому твоего. Сыны твои, як оливковые паростки, вокруг стола твоего. Щасливий кожний, хто боїться Пана. Ось так будем благословлений чоловік, який боїться Пана. Нехай благословить тебе Пан Сиону. І убачиш добробит Єрусалема во всі дні життя свого. Щасливий кожний, хто боїться Пана. Читання послання святого апостола Павла до Колосянам. Брати, опраніться ж, як вибранці Божії, святые і умилованные, у щирую милосердность, добрыню, покору, лагодность, довготерпливость, терпячи одно одного і даруючи собі взаємно, коли хто на кого має кривду, як Пан дарував вам, так і ви. А понад усім гэтым опраніться у любов, яка є повязю досконалості, і нехай володарить у серцях ваших спокой Христовий, до якого ви покликані у одним тілі, і будьте удячними. Слово Христа нехай живе у вас во усій повноті, з усією мудростю навчайте і наставляйте одно одного псальмами, гімнами і духовними піснями, з удячністю співаючи у серцях ваших Богу. І все, щоб ви не робили словом чи учинком, усе робите у ім'я Пана Єсуса, дякуючи праз Його Богу Отцу. Жонки, підпорядковуйтеся мужам вашим, як належить у Пану. Мужи, кохайте жонок і не будьте суровими до їх. Діти, будьте послухмяними батькам вашим во всім, бо це подобається Пану. Айцы, не раздражняйте детей ваших, каб яны не падали духом. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Нехай володарить у серцях ваших спокой Христовий. Слово Христа нехай живе у вас во всій повноті. Аллилуйя. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Luki. Бацькі ягоныя хадзілі штогод у Іерусалім на свята Пасхі. І калі яму было 12 гадоў, яны прыйшлі паводле звычаю ў Іерусалім на свята. Калі пасля заканчэння дзён свята яны вярталіся, засталося дзіця Езус у Іерусаліме і не заўважылі гэтага ягоныя бацькі, думаючы, што ён ідзе з падарожнымі. Прайшлі дзень дарогі, і тады пачалі шукаць яго між сваякамі і знаёмымі. Не знайшоўшы, вярнуліся ў Іерусалім, шукаючы яго.
І сталася, што пасля 3 дзён знайшлі яго ў святыні, і ён сядзеў сярод настаўнікаў, слухаючы іх і пытаючыся ў іх. Усе ж, хто слухаў яго, дзівіліся розуму і адказам ягоным. І, убачыўшы гэта, здзівіліся і сказала яму маці ягоная: «Сыне, чаму ты зрабіў нам гэтак? Вось айцец твой і я ў вялікім смутку шукалі цябе». І сказаў ім: «Чаго ж вы мяне шукалі? Ці вы не ведалі, што мне трэба быць у тым, што належыць айцу майму?» А яны не зразумелі таго, што ён сказаў ім. І, пайшоўшы з ім, прыйшоў у Назарэт і быў ім паслухмяны. А маці яго захавала ўсе гэтыя словы ў сэрцы сваім. Езу жа ўзрастаў у мудрасці, у гадах і ў ласцы, у Бога і ў людзей. Гэта слова Пана. Присядьте на хвилинку. Уважаемые браты и сестры, свято святой сям'і, якое сёння перажываем, вельмі радасное свято. Другі дзень пасля урачыстасці Божага нараджэння, это, скажем, такое сямейнае свято, як пацвярджэнне таго, што сапраўды святы павінны перажывацца ў сям'і з роднымі, блізкімі. І сёння таксама прыходзім у святыню Божую як адна сям'я парафіяльная, каб маліцца, каб заносіць нашы просьбы да Пана Бога, маліцца аб святасць для нашых сем'яў. Напэўна, не будзем перачытваць, але другое чытанне, якое сёння апостол Павел кіруе да нас таксама, з'яўляецца такім, скажем, простой дарогай у жыцці сямейным і не толькі, такім наказам, які мы павінны выконваць, жыць, каб сапраўды ўзрастаць у ласцы у Бога і ў людзей. Сённяшняе Евангелие таксама, напэўна, не раз чулі, і калі так паразважаць над сённяшнім Божым Словам, менавіта ад Божага нараджэння і ўжо да таго моманту, як Езус Христос дарослы ідзе і навучае, вось менавіта сёння чуем гэты урывак, калі яму было 12 год, бацькі Марыя і Юзаф ідуць у пілігрымцы на свята ў Єрусалім, і там, можам проста так сказаць, страцілі Пана Езуса. Вяртаючыся дадому, яго не заўважаюць, шукаюць, і пасля зноў жа вяртаюцца ў той ж самы Єрусалім, у святыню, што бачыць Езуса, які проста зацікаўлена слухае, пытаецца, таксама, можа, штосьці адказвае. Заўважым, што ў нашым жыцці, калі мы трацім Бога, калі мы адыходзім ад веры, што мы робім? Ці мы вяртаемся ў святыню? Ці мы вяртаемся ў святыню і задаем пытанні, шукаем на іх адказы? Ці жыву, ну, бо страціў і страціў, якосці далей параджу сабе. Напэўна, не раз разважалі над гэтым Божым Словам. І хацелася б сёння менавіта ў свята Божай сям'і паразважаць над апошнім сказам сённяшняй Евангелія. Езус жа ўзрастаў у мудрасці, у гадах і ў ласцы у Бога і ў людзей. Што патрэбна дзіцяці, каб яно ўзрастала, вырасла на добрага чалавека? Што патрэбна? Напэўна, ежа, адзенне, выхаванне, добрае хрысціянскае выхаванне, школа. Але што яшчэ патрэбна? Божае благаслаўленне, Божая ласка. І аб гэтай ласцы просім у нашых сем'ях адзін для аднаго. Прыходзячы нават у святыню, у касцёл, на святую імшу, сваімі сем'ямі, у гэтым таксама праяўляецца тое, што мы любім адзін аднаго, бо разам прыходзім, каб маліцца адзін за аднаго. У гэтым таксама праяўляецца еднасць нашых сем'яў. Муж ці жонка не ідзе, бо праваслаўныя, але калі любіць, паважае, раді гэтага адзінства, то хіба не зламаецца, калі прыйдзе на гадзінку разам у касцёл і памаліцца. Проста падтрымаць, пабыць разам. Ці дзяцей на таксоўцы адпраўляем, а самі застаемся дома, бо хочацца адпачыць адзін вольны дзень ад працы. А дзе гэта адзінства?
Ці гэта любоў адзін да аднаго, аб якую таксама мы павінны прасіць. Менавіта прасіць на малітве раніцай і вечарам, прасіць, просім гэтага Божага благаслаўлення, каб узрастаць у Божай гэтай ласцы, носячы крыжык ці медалік на шыі, стоячы на каленях перад алтаром на святой імшы. Просім Божага благаслаўлення, калі бацькі нас благаслаўляюць, не толькі ў войска, не толькі перад шлюбам, але штодзённа бацькі павінны благаслаўляць сваіх дзяцей. Выходзяць у школу, на працу, благаслаўляйце адзін аднаго, бо ў гэтым праяўляецца еднасць нашых сем'яў. Браты і сёстры, сёння прыходзім у святыню Божую, гэта свята святой сям'і, каб сапраўды маліцца і прасіць Бога аб тым, каб нашыя сем'і ўзрасталі у Божай ласцы, каб нашыя сем'і былі Богам багатыя, Богам моцныя. Амен. Вызнаем нашу веру, веру в одиного Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, всего бачного и небачного, и в одиного Пана Иисуса Христа, Сына Божия единородного, Зайца народженного и раду всеми веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженого, не створена. Раз якого все сталося для нас людей, для наших Святого, з Дєва Марії і стався кружевана так само за нас при Понтскім Пілаті, був замучений і похований, і на третій день воскрес поводле Писання, і узошел на небо, сидіть праворуч Отця, і знову прийде у хвалі, судить живих і померлих. Його владарство не буде кінця. Віра в Духа Святого, вона живе Творцю, який з Отця і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином, і який промовляв раз пророку, віром у один святий католицький апостольський костюл, визнаем один хрест для отпущения грехов и чекая воскрешения померлых. У святой сям'ї цяпер адновім сужанскія абяцанні. Бачу, што ёсць сужанцы, сем'ямі прыйшлі, то калі ласка муж, падайце жонцы правыя рукі, як на шлюбе. Не боимся, не боимся. Трошки больше адвагі. Падайце сабе правыя рукі, станьце адзін каля аднаго, глядзіце ў вочы адзін аднаму, як на шлюбе. Вспомнім той момант, які, можа, быў год, 2, 15, 20 назад, а можа і больш. Готовыя? Дарагія сужанцы, пры заключэнні сужанства вы злучыліся адно з адным у Хрысце на ўсё жыццё. Абяцалі любіць і шанаваць адно аднаго да канца жыцця. Цяпер падайце адно аднаму правую руку і выкажыце перад абліччам Бога і Касцёла сваю гатоўнасць аднавіць сужанскія абяцанні. Ці хочаце вы яшчэ больш дасканала любіць адно аднаго, наследуючы любоў Хрыста, які аддаў за вас жыццё? Хочаце ці не? Ці хочаце вы шанаваць адно аднаго яшчэ больш і жыць у дасканалай сужанскай вернасці? Што слаба. Ці хочаце вы падтрымліваць адно аднаго ў шчасці і няшчасці, ў здароўі і хваробе да канца вашага жыцця? Всемагутны Бог, ад якога паходзяць усе нашыя добрыя памкненні, няхай умацуе вашу волю і адорыць вас сваёй ласкай, каб вы заставаліся вернымі сваім сужанскім абяцанням і былі годнымі атрымаць вечнае жыццё. Амен. Ну, як на шлюбе горка. Не боимся поцеловать жонку, не боимся. Это так само проявление нашей любови до ее. А коли муж стесняется, то жонка может сама мужа поцеловать.
Ну добра, дома тады. Разом с Иисусом и Марией и Юзефом вознесем до Бога Отца молитвы за все семьи. Молимся за Святый Костел, как про свою деятельность, и он сведчил об любови Иисуса Христа до каждого человека. Тебя просим. Молимся за католические семьи, как они наследовали святую семью, живучи у широй любови. Тебя просим. Молимся за суженство, как с Божьей допомогой они умели выражать все складанные питания. Тебя просим. Молимся за тых, хто мае намер стварыць сям'ю, каб яны добра падрыхтаваліся да гэтага адказнага кроку ў сваім жыцці. Цябе просім. Молимся за нас, прысутных на гэтай святой імшы, каб гэты святочны час яшчэ больш паяднаў нас з Богам і нашымі бліжнімі. Цябе просім. Всемагутны Божа, прымі ласкава ўсе просьбы і учыні, каб нашыя сем'і жылі ў тым самым духу, які напаўняе святую сям'ю праз Христа, Пана нашага. Молитесь, браты и сестры, как мы вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Нехай Пан Бог прими ахвяру з рук Твоих. А так само на користь нам и всему Костелу Святому. Боже наш Отче, складаючи Тебе гэтую ахвяру, милостивлення покорно Тебе просим, как про заступництво Богородицы Панны и святого Юзефа Ты одарил наши семьи Твоей ласкою и супокоем, праз Христа Пана нашего. Пан с вами. Угору серце. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча Усемагутны Вечны Божа, бо праз таямніцу уцелаўлёнага слова зазяла для вачэй нашай душы новае святло Тваёй хвалы, каб мы, пазнаючы Бога ў бачнай постаці, былі ім узнесеныя да любові нябачных рэчаў. Таму неба і зямля з захапленнем спяваюць Табе новую песню. І мы з усімі хорамі анёлаў праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Осанна, осанна, на вышинях, осанна, осанна, на вышинях, благословленный, кто приходит в имя Пана. Осанна, осанна, на вышинях, осанна, осанна, на вышинях, осанна. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, Усемагутны Божа, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы:
Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння граху. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры, обвящаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыся в хвале. Вспоминаючи смерть и смертвое повстание Твоего Сына, ахвяром Тебе, Пане, хлеб життя и келих спаління, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой, розсіяний по всім світі. Удосконали його у любові разом з папом нашим Францишком, біскупом нашим Олександром і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули в надії на воскрешення, і про усіх, хто у Твоїй ласці дійшов з цього світу. І дозволь їм убачити світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вечном, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марии, со святым Юзефом, ее обранником, со святыми апостолами и усіми святыми, які спрадвеку подобалися Тебе, как з ими и мы хвалили и прославляли Тебе, праз Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа з Христовим і у Христі, Табі, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Сын Божий стался человеком, как мы могли стать детьми Божьими, тому полной удячности осмеливаемся казать. Ойче наш, который есть в небе, святым будь имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на и не вводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, избав нас от усього злого, дай ласкаво супокой у дні наші, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавцы нашего, Иисуса Христа. О Твое владарство. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, а дарить Его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Які віриш на себе.
баранак Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленная, покликана на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб ты увайшов до мяне, але скажи тільки слово, і будь здоров.
забытом полу. Мать исповила малое дитятко, спит смешивной на сене хлопчу. Что он приснил, небо рака маленький, Боже, анёл, что бьются услышь. Тим Бетлеем, это город старенький, Боже, Голгофу, а Боже, той крыш. На галяды у тишине объявился Бог в тишине. На галяды право з'явился, там з'явился Господь Христос. На галяды у тишине объявился Бог в вышине. На галяды право з'явился, там з'явился Господь Христос. Молимся. Милосердный Отче, Ты умацовал нас небесным сакраментом. Учини просим, как мы верно наследовали приклад святой сям'и, и пасля клопотаў гэтага веку разом з ёй удзельнічалі ў радасці вечнай, праз Христа, Пана нашага. Пане Езу, пра заступніцтва Марыі, Маці Тваёй, якая нарадзіла Цябе з любоўю, а таксама пра заступніцтва святога Юзафа, чалавека даверу, які апекаваўся Табою пасля народзінаў, прашу Цябе ў інтэнцыі гэтага ненароджанага дзіцяці, якое духоўна хачу ўсынавіць, якое знаходзіцца ў небяспецы аборту. Прашу дай яго бацькам любоў і адвагу, каб яны не забівалі свайго дзіцяці, а пакінулі яму жыццё, якое Ты сам гэтаму дзіцяці прадвызначыў. Душпастырскія аб'явы. Святы ружанец на гэтым тыдні просім правесці наступныя ружанцовыя групы. У панядзелак Маці Божай міласэрнасці, у аўторак Маці Божай шкаплернай, у сераду благаслаўлёных мучанікаў з Беларусі, у чацвер нараджэння Найсвяцейшай Панны Марыі, у пятніцу Маці Божай Чэнстахоўскай, у суботу о 18 гадзіне каралева Вера вызнаўцаў, у нядзелю о 18 гадзіне Маці Христовай. Інтэнцыя на месяц студзень, молімся аб Божым благаслаўленні для ўсіх, слухаючых голас Духа Святога падчас трываючага першага дэцызіяльнага сінода і аб шчодрым духоўным плёне дэцызіяльнага сінода. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем 27 снежня ўспамін святога апостала Яна, евангеліста. Падчас кожнай святой імшы будзе адбывацца благаслаўленне віна. Парадак святых імшаў, як у звычайны дзень. 28 снежня свята святых немаўлят мучанікаў. Будзем маліцца, дзякуючы Богу за дар жыцця, таксама перапрашаць за забіццё ненароджаных дзяцей. 31 снежня, апошні дзень каляндарнага года, а гадзіне 18:30 адбудзецца святая мша падзякі за ласкі, атрыманыя ў гэтым годзе. А у 23:15 адбудзецца выстаўленне Найсвяцейшага сакраменту і набажэнства падзякі і перапрашэння. А поўначы 24 гадзіне урачыстае благаслаўленне і святая імша на распачацце новага года. Сардэчна запрашаем да ўдзелу ў гэтым набажэнстве і святой імшы, каб распачаць новы год з Богам і Божым благаслаўленнем. 1 студзеня ўрачыстасць святой Багародзіцы Марыі. Святыя імшы о гадзіне 9, 11, 13 і 18:30. Святой імшы о 16 гадзіне не будзе. Гэта таксама сусветны дзень малітву аб супакоі ў свеце. За ўдзел у публічнай чытанай панай малітве гімна «Прыйдзі, стварыцель, Дух Святы» можна атрымаць поўны адпуст. Гэта таксама першая субота месяца, асаблівым чынам ушановам беззаганнае сэрца Найсвяцейшай Панны Марыі. 2 студзеня, першая нядзеля месяца, адарацыйная, пасля святой імшы о гадзіне 9, выстаўленне Найсвяцейшага сакраменту, вяночак да Божай міласэрнасці і адарацыя да гадзіны 13, а пасля сумы урачыстае благаслаўленне і змена ружанцовых таямніц. Прынимаем запрашэнні на душпастырскую візітацыю. Просім стварыць спісы тых, хто жадае атрымаць Божае благаслаўленне і хочуць, каб святар наведаў іх дом
і сям'ю з асвячэннем. Гэтыя спісы просім прыносіць у закрыстыю. Таксама можна запісацца індывідуальна. Дзякуем усім, хто прыняў удзел у акцыі дапамогі найбольш патрабуючым. У гэтым годзе 43 сям'і атрымалі дапамогу на святы ад нашай парафіі. Дзякую за адкрытае і добрае сэрца. Шчыра дзякуем усім за супольную малітву, за складзеных ахвяраванні і за ўсялякую аказаную дапамогу. Няхай вас добры Бог узнагародзіць. З нагоды таксама літургічнае свята святога Стэфана, д'якана і мучаніка, цяпер адбудзецца благаслаўленне аўса. Жадаючых узяць авёс могуць гэта зрабіць у закрыстыі. Паўстанем. У сцэнах, якія прадстаўляюць нараджэнне Пана, асабліва у жывапісе і скульптуры, а таксама ў нашых калядных спевах выступаюць жывёлы, асабліва авечкі, вол і асёл. Марыя нарадзіла Езуса ў пячоры, у якой бэтлеемскія пастухі пільнавалі свае статкі, і там паклала яго ў жолабе для жывёл. Сваім прыйсцем Езус асвяціў увесь створаны Богам свет, а таксама людскую працу, у якой так часта жывёлы служаць і суправаджаюць чалавека, таксама маюць спажытак з плёну зямлі, сабранага чалавекам. Сёння ў дзень святога Стэфана, д'якана і першага мучаніка, згодна з даўнім звычаем благаслаўляем авёс. Просім Бога, каб праз яго заступніцтва авёс служыў свойскай жывёле як ежа і лякарства, каб быў пасеяны вясной як задатак багатага плёну. Молімся. Божа, Ойча ўсемагутны, Ты стварыў неба і зямлю, Ты стварыў жывёлу, каб дапамагала нам у працы і жыццёвых патрэбах. Ты паставіў чалавека валадаром над справай рук Тваіх і ўсё паклаў яму пад ногі, авечак і жывёлу усялякую, птушак нябесных і рыбу марскую. Праз заступніцтва святога Стэфана, першага мучаніка, пакорна просім Цябе, благаславі гэты авёс, каб служыў жывёле як пажытак і лякарства, няхай дадзены у хваробе верне ёй здароўе, а пасеяны на палях прынясе стакротны плён. Праз Хрыста, Пана нашага. Дзякуй за супольную малітву, прыміце з верай Божае благаслаўленне. Пан з вамі, няхай благаславіць вас Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Люди, поспешайте, люди.
imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony czy najświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony czy najświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony czy najświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Кто не спешается до дому, а хочет принять индивидуальное благословение семьям, то, коли ласка, запрошаем ближе алтаря.